Ну што ж, вітаю ўсіх тых, хто далучыўся пасля доўгага перапынку стрым, прысвечаны беларускім падзеям і, ў прынцыпе, дакладней не столькі падзеям цяперашняга часу, колькі перспектывам. Тым болей, што ёсць 5 год з моманту пачатку пратэстаў, і дакладней паслявыбарчых пратэстаў, таму што пратэсныя акцыі пачаліся крышку раней, і ёсць час, скажем так, падвесці некую рысу, прагаварыць, што атрымалася, што не атрымалася, што можа. На гэтымі выходнымі прайшла канферэнцыя, дакладней мінулымі выходнымі прайшла канферэнцыя Новая Беларусь, якую ладзіў офіс Святланы Ціханаўскай. Натуральна, што ўражанні ад канферэнцыі абсалютна розныя. Адна частка гаворыць пра поспех, пра цудоўнае мерапрыемства, як класна, што усе мы тут сёння сабраліся. Ёсць тыя, хто актыўна крытыкуе. І перад гэтым, дакладней, канферэнцыя папярэднічала цэлая серыя, назовем так, скандалаў, скандальчыкаў, разборак. Да і на самой канферэнцыі таксама людзі сыходзілі з залі альбо з панэлі. Адным словам, давайте разбірацца, што гэта ёсць і да чаго гэта вядзе. Калі коратка, то гэты стрым я пабудую пра балансах сілаў усяго іншага багата гаварыць не буду. Тут пагаворым проста пра перспектывы, і часткова, магчыма, агучу пару ідэяў, што можна зрабіць. Альбо якім чынам можна мяняць сітуацыю. І так, калі коратка, сёння мы маем Лукашенка, які займае пасаду прэзідэнта, мы маем стабілізацыю агульнага становішча ў Беларусі, але пры гэтым гэтая стабілізацыя гэта не азначае падтрымка. Афіцыйная сацыялогія паказвае, што так ці інакш там змірыліся ці не змірыліся там больш за 60%. Окей, не праблема. Пытанне ў тым, што базавая электаральная група Лукашенка, якая якраз такі ёсць спажыўцом асноўным і прапагандысцкага прадукта ўсяго іншага, яна досыць невялікая. Разам з прарасійскімі настроенымі групамі, па маіх ацэнках, гэта дзесьці не перавышае 40%. І, ў прынцыпе, гэта б'ецца сярод іншага па ўскосных азнаках. Гэта і пытанне жаданне нармалізацыі з краінамі захаду, і пытанне падтрымкі ці не падтрымкі Расіі ў вайне супраць Украіны, хаця б маральнай. Таму гэта я перакананы, што база якраз такі дзесьці ў районе 40%. Пытанне іншага боку. І тут мы маем таксама вельмі цікавую сітуацыю, што падтрымка апазіцыйных групаў, якія ўзніклі пасля 2020 году, яна таксама зніжаецца. Калі верыць дадзеным чатам хаус, хто верыць, хто не верыць, там гэта у межах зараз менш за 17-18% стала такая цвёрдая падтрымка. Пры гэтым ёсць рэшта, якая не падтрымлівае Лукашэнку, але не падтрымлівае умоўна Ціханаўскага. І плюс некалькі момантаў, якія знешне таксама важны. Першае, той, хто глядзеў мой прагноз па Беларусі, казаў, што сітуацыя ў эканоміцы будзе мяняцца і што Лукашенко вымушаны будзе шукаць нейкі выхад нармалізацыі адносінаў з краінамі суседзямі альбо прынамсі з нейкімі заходнімі краінамі. Прычына якраз такі змены ў расійскай эканоміцы. Гэта мы бачым уже сёння, па Беларусі гэта лупцуе, і адпаведна атачэнне Лукашэнкі круціцца як вужакі на патэльні. Так, апошнія 2 гады быў эканамічны рост, быў рост даходаў насельніцтва. Зараз пытанне, што гэтыя працэсы могуць крыху замарудзіцца. Казаць пра абвал, скажем так, не выпадае, але замарудзіцца і з негатыўнымі пэўнымі працэсамі так цалкам. І плюс все ж такі ўзровень падтрымкі той, што не стабілізаваны, пра гэта сведчыць сярод іншага і такая рэч, як арышты, спробы шукаць, скажем так, вінных, якія працягваюцца. Пры гэтым зараз ужо, скажем так, спіралька раскручваецца і ўжо бяруць недастаткова лаяльных, все інша. Адным словам, вось так. І тут узнікае фактар Трампа, тут узнікае фактар некалькі груп еўрапейскіх перамоўнікаў, якія пачынаюць пэўныя кансультацыі. І адпаведна фактар Расійскай Федэрацыі, якая бачыць, што фінансава пастаянна трымаць таксама
Беларусь неяк таксама не зусім выгадна, асабліва ў часе вайны. Уцягнуць вайну гэта з аднаго боку дорага, з другого боку цяжка і таксама ёсць свае пытанні. Але паралельна з гэтым ёсць і ключавыя новыя гульцы, дакладней актывізаваныя гульцы. Гэта той же самы Кітай, які фактычна сканчвае прыбіранне пад свой уплыў цэнтральнай Азіі. Ёсць Турэччына, ёсць факап з Азербайджанам і Арменіяй. Пры гэтым, калі мы гаворым пра Азербайджан, Арменію, Турэччыну, тут вельмі цікавы працэс, таму што дэ-факта гэтыя краіны пасылаюць Расію кудысьці падалей, а на Турэччыну завязана значная частка беларускага, назовем так, шэрага экспарту. Вось, таму тут таксама вельмі цікавая рэч. І адным словам, пад гэта ўсё такі клубочак. Ну і натуральна размовы пра мір в Украіне. І вось з гэтым, шчыра кажучы, я чакаў такого актывізацыі увагі да падзей 2020 года, каб нейкім чынам быў нейкі аналіз, былі агучаны нейкія новыя контуры. На жаль, гэтага не было. Таму што ёсць прэтэнзіі да офіса Ціханаўскай, участкі актывістаў, ёсць пазіцыянаванне офіса Ціханаўскай, што мы і ключавая праблема, наколькі разумею, 24-25 года гэта слова легітымнасць. Ці застаецца Святлана вялікім магутнім лідарам, якая будзе прадстаўляць іх беларусаў? Прадстаўляць там можна, але пытанне тут зноў-такі слова легітымнасць ключавое. Гэта не тое, што падаравана адзін раз і яно існуе вечна. Легітымнасць гэта штука, якая зніжаецца. Альбо расце. Залежна ад часу, залежна ад вынікаў твоей палітыкі і тваёй пазіцыі. Таму што легітымнасць гэта тое, наколькі ты давяраеш таму ці іншаму чалавеку, ці прымаць абавязкова для выканання рашэння, ці ў нашым выпадку гэта наколькі ты давяраеш гэтаму чалавеку прадстаўляць свае інтарэсы. Ну і як вы разумееце, што вось гэты паказчык ён не ёсць канстантай, ён нестабільны. Чаму нестабільны? І вот тут мы падыходзім да вельмі цікавай рэчы. Сітуацыя змяняецца, а змены палітыкі ці рыторыкі адбываецца вельмі мала. Таму што фактычна зараз, калі мы берем ключавыя апазіцыйныя групы, то рыторыка тая ж самая. Давайце даціснем Лукашэнку санкцыям, пасля гэтага будуць нейкія перамовы, і вот у выніку гэтых перамоваў, у выніку гэтага дыялогу будзе новая ўлада, новыя выбары, будзе дэмакратыя, все будзе цудоўна. З аднаго боку так. Калі глядзець гісторыю, тыя краіны, якія праводзілі агульнанацыянальны дыялог пасля палітычных крызісаў, яны досыць хутка стартавалі. Пытанне ў іншым, каго будуць запрашаць за стол з другого боку? Хто будзе арганізоўваць? Таму што для таго, каб прымусіць, умоўна кажучы, тых, хто трымае уладу ў Беларусі ў сваіх руках, сесці за стол, мусіць быць альбо прыкладне супадзенне адразу некалькіх фактараў. Гэта праблема ў эканоміцы, гэта праблема з лаяльнасцю насельніцтва ўнутры краіны, і гэта наяўнасць моцнага суб'екта, які можа гэтыя праблемы ў фармаце пераходнага ўраду вырашыць і взять на сябе некія абавязательствы. Давайте па пунктах. Пытанне эканомікі, да, магчыма. Пытанне незадавольнасць, станам на сёння праблема, таму што гэта ўпіраецца зноў-такі ў суб'екта, які ўплывае на працэсы ўнутры краіны. Інфармацыйна, арганізацыйна, як заўгодна. Для гэтага мусіць быць давер і тая ж самая легітымнасць, якая ў новай пазіцыі падае. І нарэшце суб'ект гэта, скажем так, вытворная ад наяўнасці уплыву на працэс. І плюс так, знешні фактар і так далей. Пакуль што ж выглядае наступным чынам. З таго, што я чуў, што скончыцца вайна ў Украіне, пасля там будзе штосьці яшчэ, і вот тут галоўнае, каб не забылі Беларусь. Каб нейкія заходнія партнеры і хтосьці яшчэ, перамаўляючись, замолвілі слова і прывялі, допустим, там Святлану Ціханаўскую за стол перамову і ўсадзілі. Пытанне, ім гэта навошта? Дзе тут суб'ектнасць беларускіх дэмакратычных? Гэтага няма. У такім выпадку атрымліваецца, што проста прывялі як цаску, альбо нейкі раздражняльнік дадатковы і пасадзілі за стол. Другое пытанне.
Фактор Расіі. Зараз мы гаворым пра такую рэч, як ну і часта вот на канферэнцыі Новая Беларусь гучала, што Расія павялічыла свой уплыў на Беларусь. Я не спрачаюся, так яно ёсць. Рэальна павялічыла, прычым Расія гэта паслядоўна выконвае і выкарыстоўвае зручныя моманты. Да, і ў прынцыпе, ў 2005 годзе тых, хто са мной ёсць часткам аўдыторыі з таго часу, ну давайце так, я шмат казаў пра актыўную гульню расійскай федэрацыі на гэтым крысе. Я не буду, скажем так, абгаворваць там хтосьці расійскі агент, не расійскі агент, але ну проста некалькі фактаў гэта пазіцыі расійскіх СМі, якія ну скажем так, тапілі яўна не за Лукашэнку. Да 17 жніўня 2020 года, гэта роўная дата, гэта дата сустрэчы Лукашэнкі. Пуціна, ну той же самы Салав'ёў, які беларускім амапаўцам казаў, што вы будзеце вісець на слупах, там бяжыце, ваш шэф збежыце, вы застанеце супраць народа адны. Гэта РИА Новости, ТАСС і так далей. Гэта актывізацыя расійскіх арганізацый, гэта актывізацыя расійскіх паліттэхнолагаў, якія шмат з кім сустракаліся. Ну, прозвішча Мазепіна я ўзгадваць не буду, хаця оно ўжо тады гучала, але нават з тых, хто крышку долю беларускай палітыкі, ну задаць пытанне, з кім сустракаўся, напрыклад, супрацоўнік высшай школы эканомікі Кірыл Коктыш, можа паліттэхнолаг, які па заданнях Крымля, ну, скажем так, праводзіць замеры альбо ўдзельнічае ў нейкіх палітычных крызісах на постсавецкім. А ён Беларусь зачасціў з весны 2020 года. Чаму Беларусь збіраўся дастаткова, скажем так, якаснай, разумнай юрыст, які таксама спецыялізуецца на крызісным менеджменце. Владыслаў Грыб, гэта этнічны беларус, але чалавек, які ўваходзіць у грамадскую раду пры прэзідэнцтве Расійскай Федэрацыі, які ўзнагароджаны медалькай за возвращение Крыма. Да, пасля 17-го натуральна пачысціў свой фэйсбучык, але гэта ёсць. Ну і плюс яшчэ можна называць там і 60 іншых, назовем так, тэхнічных супрацоўнікаў, якія на той момант актыўна лезлі ўнутр Беларусі. Таму так Расія грала на гэтым крызісе, а яна дамаглася, ў прынцыпе, поўнай меры свайго, ну, і збольшала свой уплыў, у тым ліку за кошт санкцыйнага. Такім чынам мы падыходзім да некалькіх пунктаў. Першы, змяншэнне ўплыву Расійскай Федэрацыі, таму што не будзе Расіі, гэтага ўплыву можна будзе беларусам самім вырашыць між сабою, скажем, між сабой усе свае праблемы, першае. Другое, гэта пытанне, скажем, у тым ліку нацыянальнага дыялогу. Трэцяе, гэта пытанне, што будзе пасля. І вот тут мы падыходзім ізноў-такі да неабходнасці пэўных ідэяў з боку апанента Лукашэнкі. Окей. Допустим, што ну, калі Расія церпіць паражэнне, там все окей, Расія крызіс, але там таксама дзве опцыі: альбо адыграць на Беларусі, альбо на Беларусі ўжо сілу не хапае. Таксама ў адным выпадку ўсё добра, у другім выпадку ўсё кепска. Таму што трэба шукаць тады нейкіх знешніх гульцоў, якія могуць выступіць у фармаце стрымліваючага фактара да Расіі. Прычым шукаць, ну, хаця б тую ж самую Турэччыну. Вот, калі Кітай не хочацца, апроч еўрапейскіх краін, тут камунікацыі не. Калі гэта Пуцін застаецца, Расія застаецца, калі гэта замарозка дзесьці пасярэдзіне, ну окей, расійскі ўплыў застаецца, з чым вы застаеце? Два. І чаму тады Лукашенко раптам будзе разварочацца ад Расіі? Калі працягваецца, што прымусіць беларускі рэжым нейкім чынам змяніць рыторыку, змяніць тактыку і пачаць размаўляць, у тым ліку, з еўрапейскімі партнерамі, каб кагосьці з прадстаўнікоў беларускіх дэмакратычных сілаў хаця б пасадзілі за стол. Окей, далей, допустим, дамаўляемся. І вот на моменце, калі дамаўляемся, пытанне такое, што за сталом перамоваў ты можаш дамаўляцца пра тое, што ты можаш гарантаваць. Нават калі будзе нейкая размова. То бишь, калі табе аддаюць частку паўнамоцтвасці, частку улады, частку нейкіх рычагоў уплыву, першае, ты мусіш гарантаваць, што ты гэта можаш пацягнуць, што ты гэта ўзяў і ты гэта зробіш. А другое, ты мусіш гарантаваць, што слова, якое ты даў за столом перамоваў, гэта слова.
базуючись на тым, што ты маеш. І гэта абумоўліць альбо грамадская падтрымка, альбо нейкая рэсурсная база, нешта яшчэ. Адпаведна, калі мы вяртаемся да логікі паводзінаў, у тым ліку дэмакратычных сіл. Таму што гэта логіка, она можа быць у розным рэчышчы, можа быць у рэчышчы проста існуе, мы гаворым, то бишь, ну, гэта кажучы расійскай мовай, общество знання. Мы просто расказваем, што было. Не праблема. Гэта функцыянал, ну тады трэба шчыра сказаць, што мы расказваем, і всё. Гэта можа быць палітычны суб'ект ці суб'екты, якія спрабуюць прыйсці да ўлады ў Беларусі. І гэта можа быць проста палітычны суб'ект ці суб'екты, а дакладней аб'ект ці аб'екты, якія хочуць стаць суб'ектам пры умове знешняга кіравання Рэспублікай Беларусь. То есть фармат гаўлятара. Хтосьці прыйшоў, хтосьці взяў уладу і цябе пасадзіў, каб быў мясцовы. Ну, тыповы прыклад гэта першы іракскі ўрад. Але кожны з такіх функцыяналаў ён абумоўлівае логіку тваіх паводзін. Таму што калі таварыства ведае, ну, без праблем рабі. Калі ты хочаш стаць суб'ектам, ключавое для цябе гэта што ты хочаш зрабіць, хто твая мэтавая аўдыторыя, як ты з ёй працуеш, як ты гарантуеш сваю падтрымку мэтавай аўдыторыі і выхад на іншых. Это азначае, упіраецца ўсё ў твае дзеянні, у тваю камунікацыю. Калі варыянт гаўляйтара, ну тады таксама прасцей. Тое ж самае пытанне пра мэтавую аўдыторыю, наколькі ты становішся сваім і быццам бы кіруемым тым, хто можа змяніць сітуацыю ўнутры краіны, і наколькі ты правакуеш дзеянні, якія спрычыняць якраз такі момант, калі цябе проста прывезуць і пасадзяць. Ну, допустим, як товарищу Ленинов там отправить вагончики на тэрыторыю России. Вось. І адпаведна мы тут упіраемся вот у любым выпадку в камунікацыю. Вот калі мы гаворым, што гэта палітычны цэнтр, то окей. Пытанне такое, што у фармаце нейкага дыялога мы просто дамаўляемся пра правядзенне выбараў. Спадарства, ёсць одно маленькае але. Я пакуль што ўсё ж такі ўпэўнены, што на гэтым электаральным тэрміне адбудзецца транзіт улады, і выбары ўсё адно будуць. Ну, альбо адразу, альбо пазачаргова, што больш верагодна, альбо чаргова. І вот тут вот упіраецца ў пытанне, што ну окей, але гэта выбары назовем так, па правілах Лукашенка. Калі ты хочаш змяніць правілы, зноў-такі падтрымка, ціск, на базе чаго ты хочаш? Фармат, што мы даціснем санкцыямі, ну, в тэорыі ён крышачку не працуе, таму што ў такім выпадку, калі санкцыі дзейнічаюць не з усіх бакоў, то яны штурхоўваюць у тых геаграфічнай лакацыі, дзе на іх напліваць. А ў выпадку замарозкі вайны супраць Украіны проста вот такі звычайны санкцыйны ціск ён будзе проста кідаць у бок Расіі яшчэ болей. То санкцыі супраць Расіі будуць паслабляцца, супраць Беларусі, допустим, вот калі пераконваць, што мы за дэмакратію, нет. Ну, такім чынам атрымліваецца, што робіцца вялікі крок для пераўтварэння Беларусі ў суб'ект Расійскай Федэрацыі. Окей, гэта таксама можа быць логіка, калі ты ставіш на фармат гаўляйтара ад Масквы, не праблема. Але я маю надзею, што не. Значыцца, калі гэта не так, то калі гэта логіка не працуе, ты можаш працаваць па-іншаму. Ты можаш працаваць праз камунікацыю з людзямі ўнутры. Альбо навонкі, таму што так, мне зараз скажуць, што значна частка актывістаў з'ехала. Так, ёсць яшчэ адзін алгарытм, яго можна назваць умоўна алгарытм дэ Голля, калі ты становішся лідарам, умоўна кажучы, палітычнай эміграцыі, і ў такім выпадку пасля зменаў ты прыходзіш як моцная асоба, якая давяла, што можа быць кіраўніком альбо можа перахапіць кіраванне краінай, і адпаведна ты перакраіваеш сістэму кіравання краіны пад сваё разуменне. Нават з пункту гледжання арганізацыі выбараў. Таму што проста так, што давайце правядзем дэмакратычна нейкія выбары, ну пытанне такое, што калі гэта проста дыялог, то праводзіць стары ЦВК, ну плюс магчыма з нейкімі там зменамі. Але калі ты не маеш уплыву на людзей і не карыстаешся аўтарытэтам, ну хутчэй усё абіраецца Лукашенка 2.0. Просто больш малады. І тут узнікае пытанне. А ў чым тады змены? Вось, адпаведна, стараемся зноў-такі в камунікацыю іншае. І давайце пачнем фармат з камунікацыі, ну, от фармат дэ Голля.
Ну таму што зараз гэта вызначэнне мэтавай аўдыторыі, таму што, на маю думку, ключавая праблема беларускіх дэмакратычных сілаў на сёння гэта невызначанасць, з кім яны працуюць. Я маю на ўвазе беларускіх дэмакратычных сіл в экзіле, тых, хто з'ехаў у эміграцыі. Таму што ёсць дастаткова вялікая база беларускай эміграцыі, беларусаў, які выехалі, але нават сярод іх і колькасць людзей на акцыях паказвае, што старыя механізмы вот проста назовем так, эмоцыйнай мабілізацыі, яны не працуюць. Проста сказаць, што людзі, давайте выйдзем з маршам, чарговы раз пройдземся, колькасць удзельнікаў яна змяншаецца раз за разам. Значыцца, патрэбна нешта новае. І вот тут вельмі важна некалькі пунктаў, якія, на мой погляд, такіх няма. Вось, таму што калі ты за мяжой і калі база твая аўдыторыя для дэманстрацыі падтрымкі хаця б з боку беларускай міграцыі, а гэта трэба для камунікацыі, у тым ліку з палітычнымі элітамі, патрэбна, ты мусіш займацца пытаннямі тых жа самых беларусаў у эміграцыі, ну, прынамсі, як частка. І гэта мусіць быць не таварыства веды, мусіць быць нармальная камунікацыя. Яшчэ ёсць праблема, мы взялі, мы вырашылі. Бо калі не праблема, то мы самі ініцыюем нейкі працэс. Пра што гаворка? Сярод поспехаў за апошнія гады, ну, дакладней поспехаў авансам, гэта можна сказаць, што спроба стварыць каардынацыйную раду як месца там для абмеркавання і так далей. Да, я разумею, што зараз гэта структура, ну, мякка кажучы, далёка не ў лепшай форме, але далёка не ў лепшай форме сярод іншага таму, што ёсць спробы выбудаваць пірамідальную структуру, то есть міні-Лукашэнку в экзіле. Давайте яшчэ, каб КР нам таксама падпарадкоўвалася. Ну ладно. Але пытанне такое. Што такое дэманстраваць сваю карысць для мэтавай аўдыторыі? Ну, бярем таго ж самага дэ Голля, які займаўся у вольных ад нацысцкай акупацыі тэрыторыях, ягоныя групы займаліся шмат чым. Гэта і мясцовая эканоміка, гэта мясцовая адукацыя, ўсё іншае. У нашым фармаце мы маем, напрыклад, праблемы, пра гэта гавораць, што праблемы з успрыняццём беларусаў, у той самай Літоўскай рэспублікі, пытанне літвінізму, у Грузіі, дзесьці яшчэ. Вельмі просты падыход. То бишь можна, конечно, казаць, што мы белыя пухнастыя, але пры гэтым казаць, што, ну, Лукашенко не харошы. Ну, гэта працуе, дзесьці не. Можна спрабаваць браць на сябе ў ручным рэжыме верыфікацыю асобных людзей. Можа спрацаваць, але пытанне ў колькасці. Што такое палітычная камунікацыя? Палітычная камунікацыя гэта так размовы тое, што офіс Святланы Ціханаўскай вядзе на знешнім полі, але сярод іншага. Гэта не вот адбываюцца сустрэчы, паказваюць фатаграфіі і коротка мы там размаўлялі пра лёс беларусаў, пра штосьці яшчэ. Прашу прабачэння, інфармацыйнасць аб гэтых сустрэчах яна яшчэ меншая, чым інфармацыйнасць ад паездак Лукашэнкі. Можна ж было бы, ну, хаця б взяць, і гэта, дарэчы, з камунікацыі з беларусамі ўнутры краіны, умоўна кажучы, ты пагаварыў з нейкім чыноўнікам. У цябе ёсць інфармацыйны рэсурс. Зрабіце вы сумесны брыфінг. Пра што дамовіліся? Таму што адна справа гэта размова ў кабінеце, другая справа размова для палітыка альбо чыноўніка пад камеру. Гэта нейкія словы, якія можна пасля прад'явіць. Так, для большасці альбо для значнай часткі дзяржаўных служачых, які праводзяць такія сустрэчы, гэта некамфортна. Але гэта сітуацыя, якая вядзе да змен. Гэта публічна сказанае слово. Калі гэта абяцанка, гэта публічна сказана абяцанка. Наступнае пытанне. Так званыя лабісцкія кампаніі. Бярем, допустим, ту ж самую Літоўскую рэспубліку. Ёсць пэўная колькасць беларусаў, ёсць статыстыка дадзеных з Літоўскай рэспублікі. Ну, прашу прабачэння. Там ёсць цэлы офіс, там ёсць куча супрацоўнікаў, там ёсць і аналітычныя цэнтры, цэлы ігу. Ніхто не думаў правесці, вот тут просто падказваю ідэйку з пункту гледжання лабізма, прасоўвання беларускай справы, паказваць, што беларусы выгадны. Ніхто не думаў правесці аналіз не проста колькі беларусаў жыве, ну, гэта можа з дапамогай сацыялагічных пытанак, там глыбінных інтэрв'ю і так далей. Можна браць статыстыку з афіцыйных органаў, але дзе яны жывуць, чым яны зарабляюць і самае галоўнае, які бізнес існуе і колькі падаткаў яны плацяць. І гэта ўжо пытанне рацыянальнага лабізму, паказаць, што проста кошты, якія затрачвае другі этап, гэта інфармацыя пра кошты, якія патраціла Літоўская рэспубліка на прыём беларусаў, што кошты, якія патраціла Літоўская рэспубліка, меней, чым беларусы прынеслі бюджэт. Нармальны аргумент, нармальна, з гэтым можна працаваць. То ж самае па Польшчы, то ж самае па Грузіі, яшчэ па некаторых.
Калі ласка, гэта робіцца за паўгады. Яшчэ раз, прайшло 5. Наступнае пытанне. Скандалы. Вот пра скандалы я ўзгадываў. Ну, калі ты кажаш, што ты лідар, легітымнасць гэта давер, у тым ліку нейкі аўтарытэт. Ну, гэта магло ўзнікнуць, дарэчы, на базе каардынацыйнай рады, але не ўзнікла. Ёсць куча скандалаў. Давайце узгадаем польскі паралельны падпольны ўрад, давайце узгадаем сістэму Дэ-Голля, французскае супраціва, чаго заўгодна. Арбітраж. Арбітраж сярод сваіх, вырашэнне спрэчак. Фармальна заснованы, куды запрошаныя не па прынцыпу лаяльнасці да прэзідэнта-электа там ці кагосьці яшчэ, а па прынцыпу аўтарытэта. Некалькі людзей, якія разбіраюцца ў спрэчках, ставяць пэўную кропку. Так, это не крымінальнае правасуддзе, але гэта прынамсі месца, куды можна звярнуцца па праўду. Шаровая Беларусь. Ужо плюс, правда? Гэта той, што працуе на сваіх. Але ўсё гэта яно стабілізуе тваё ўспрыняцце ў дыяспары. Наступнае пытанне. Беларусы ў Беларусі. Калі ты палітык, то натуральна пытанне не толькі дыяспары, а што яшчэ. І вот тут зноў-такі вяртаемся да пытання сустрэчаў замежнікаў. І пытання брыфінгаў альбо выцягвання на нейкія дыскусіі пад камеру. Таму што зараз мы маем сітуацыю, што пасля змены Беларусі бярэ еўрапейскі выбар, еўрапейскі шлях і ўсё гэтак далей. Але такі еўрапейскі шлях он крышку супярэчыць сацыялогіі. А каб змяніць, трэба паказваць, што ёсць нейкія перспектывы супрацоўніцтва пасля змены ўлады. А як паказаць? Адна справа, калі проста супрацоўнікі офіса пашлі ў літоўскі сейм, паехалі в Австрыю, паехалі ў Францыю, кудысьці яшчэ, сфоткаліся. А другая справа, калі селі разам з гэтым чыноўнікам, яшчэ раз не на канферэнцыю, куды запрасілі там клерка, а вот пасля сустрэліся, сказалі, мы абмяркоўвалі будучыню мы думаем. І тыя ж самыя тэматычныя пытанні, эканоміка, памежны рух і гэтак далей, проста банальна абгаворваць, якім чынам гэта можна зрабіць на пераходны перыяд пасля заканчэння. Чаму я гэта кажу? Таму што такі кантэнт, што можна зрабіць, гэта тое, што дысануе з афіцыйнай прапагандай, і тое, чаго афіцыйнай прапаганды няма, то, што будуць глядзець. І гэта ўплыў у тым ліку на беларусаў Беларусь. І на дыяспару ты кажаш, што будзе лепей, і на беларусаў Беларусь. Можна было б зрабіць. Зноў-такі, калі ты маеш палітычныя амбіцыі, калі ты не працуеш у фармаце таварыства веды. Плюс гэта паказвае, што ты разумееш, што будзе пасля, таму што разлік на тое, што заграніца нам паможа, там некі 3 мільярда еўра ад еўракамісіі на рэформу Беларусі, прашу прабачэння, гэта ўбогі падыход. Камунікацыя з беларусамі ўнутры краіны. І еўрапейскі выбар і стаўленне да суседзяў. Мы маем сітуацыю, пры якой, нягледзячы на закрытасць краіны, але стаўленне ўсё яшчэ досыць, скажам так, пазітыўнае да ўсіх суседзяў. Чаму? Давайце ўзгадаем, што беларусы гэта мабільная нацыя. Доўгі час беларусы былі сусветнымі лідарамі па колькасці шэнгенскіх віз на душу насельніцтва. І вельмі цяжка дзяржаўнай прапагандзе пераканаць, што там у Літве, у Польшы ці дзесьці яшчэ жывуць ворагі, які думаюць, як бы там знішчыць Беларусь, калі чалавек, который вярнуўся тыдзень таму. Гэта нават пры адсутнасці фармальных механізмаў камунікацыі. Нават тут проста такія рэгулярныя паездкі, гэта важна. Асабліва, калі тое, што сказала вышэй, ёсць арбітраж, чалавек, прыехаўшы, тэарэтычна ведае, што гэта небяспечна, але ў выпадку траблу он ведае, куды звярнуцца, гэтак далей. Важна. І вот тут мы упіраемся вельмі цікавую рэч, што з аднаго боку вот такія вот паездкі, гэта так званая нізавая дыпламатыя, яна аказвае ўплыў на настроі насельніцтва, вельмі важна. І гэта, дарэчы, зразумелі ў атачэнні Лукашэнкі, калі той же сам безвіз для грамадзянаў Польшы, Літвы, без праблем, яны гэта разумеюць. Але і вот тут мы падыходзім к тэме санкцыйнага ціску, што ні ў якім разе не адпускаць санкцыі і гэтак далей. Вельмі просты паказчык абсурднасці такога падыходу. І так, калі ты палітык, хочаш прыйсці да ўлады, хочаш уплываць на людзей, хочаш змяніць, скажем так, падыход на праеўрапейскі. Гэта азначае, што людзі мусяць ездзіць, тым болей, што яны гістарычна ездзілі і любяць ездзіць у суседнія краіны, на закупы, кудысьці яшчэ.
Там жа знаходзяцца твае палітычныя цэнтры, там жа знаходзіцца магчымасць інфармавання проста з вусна ў вуст. Ну нармальна. Такім чынам ты маеш мець доступ, ну прынамсі да мільёна асоб. Пры гэтым ёсць санкцыйны рэжым ціску, які абмяжоўвае вандроўкі і паездкі звычайных беларусаў. Гэта закрыты памежны пункт і ўсё іншае. Калі ты палітык, які хочаш уплываць на працэсы Беларусі, ты мусіш казаць сваім партнерам, што гэта убогая палітыка, што не можна так рабіць. Але я разумею, што залежніцтва страшна, але палітык гэта той, хто ў тым ліку партнерам можа казаць непрыемна. Першы варыянт. Другі варыянт гэта пытанне ў тым ліку выхада на з аднаго боку гэта падтрымка адносінаў унутры дыяспары, з другого боку выхад на Беларусь. Шмат гаварылі таксама маленькая ідэя, што можа зрабіць нават той ж самы офіс сваімі сіламі. Шмат гаварылі пра такую рэч, як колькасць беларускіх студэнтаў за мяжой. Гэта ёсць. Пры гэтым частка беларускіх студэнтаў за мяжою, ну тут пытанне легалізацыі гэта асобна, але пытанне, што паехаць дадому, таксама абмежавана магчымасць. Калі гэта людзі з тых, хто збег ад Лукашэнкі, не ўсе маюць добры дастатак. Калі з Беларусі абмежаную паездку, ну таксама ёсць пытанні тых ж самых студэнтаў. Улетку студэнты вельмі часта працуюць. У Беларусі ёсць цэлая там бізнес-асацыяцыі, які звязаныя з офісам беларускага бізнесу. Бізнесу тэарэтычна, калі ён рэальны, не проста правядзенне нейкіх, скажем, канферэнцый, кажучы, што ты зарабляеш грошы, калі ты рэальна маеш справу з вытворчасцю або з нейкімі працэсамі, перыядычна патрэбны людзі. Калі ласка, стажыроўка для беларускіх студэнтаў у беларускім бізнесе, падтрымаем сваіх. З аднаго боку гэта падтрымка тых, хто з'ехаў, з другого боку, калі бацькі студэнта дома, то студэнт пайшоў на стажыроўку ту ж самую беларускую фірму, гэта і досвед працы і дадатковыя грошы, why not? І калі у цябе ёсць арбітраж, гэта пэўная абароненасць. Таксама твой аўтарытэт. Наступнае пытанне. Пытанне санкцыйнага ціску, расійскага фактара і гэтак далей. Допустим, што вайна в Украіне, скажем так, марозіцца. Окей. Адбываюцца нейкія кансультацыі. І тут я ўжо чуў, што давайце санкцыі, трымаем і так далей. Да апошняга, таму што рэжым гэта баіцца. Ну, па-першае, не так баіцца не ўсіх. Па-другое, санкцыі бываюць розныя. Якраз такі па ўспрыняццю санкцый як чароўнай зброі альбо чароўнага дубца, які вырашыць усе праблемы. Гэта мне пару год шакавала, таксама на адным са стрымаў казаў, калі прадстаўнік офіса прыехаў і ў Львове крычаў: санкцыі, санкцыі, трэба больш, прыгожа. Я яго тады запытаўся, якія санкцыі ты ведаеш? Нават амерыканскі ёсць казначейства, ёсць экспартны кантроль міністэрства гандлю. Ёсць выняткі санкцый у выглядзе, скажем так, general license. Ёсць персанальны, ёсць сектаральны, ёсць фінансавы, ёсць іншы. Калі ты гаворыш слова, трэба разумець, што ты гаворыш. І тут вельмі цікава нават з пункту гледжання санкцыйнага ўплыву. Як вызваляць? Як адыходзіць? Таксама пытанне палітыкі, пытанне камунікацыі. Таму што з аднаго боку так, гэта працэс гандлю. Але працэс гандлю яго можна зрабіць больш выгадным для сябе, пры умове, што ты нармальна кантачыш там ліку з партнерамі, якіх тыя самыя санкцыі ўводзяць. І улічваюць фактар Расійскай Федэрацыі. Рабіць расцяжкі для рэжыма. Окей, санкцыйны рэжым датычна нейкае прадпрыемства можа быць прыпынены пры умове, што гэта юрыдычная асоба на тэрыторыі Беларусі задэкларуе і пацвердзіць, што яна не мае справу з Расійскай Федэрацыяй. Але гэта юрыдычная асоба мусіць быць альбо першым пакупніком, альбо вытворцам. Так, я разумею, што фірмы-аднадзёнкі скажем так, паўзнікаюць адразу. Але гэта ўплыў у тым ліку на чынавенства ніжэйшага ўзроўню, таму што калі ёсць два, умоўна кажучы, менеджера, адзін працуе з Расіі, адзін з Еўропы, у розных кампаніях, але між сабой камунікуюць, таму што, умоўна кажучы, ад аднаго станка бяруць, і калі еўрапейскі накірунак стае больш прыбытковым. Гэта проста элемент выбару, калі ты ставіш на расцяжку, што не можна працаваць і з тым і з тым. Калі ласка, як варыянт. Пытанне параўнання базы ў Расіі, базы ў Беларусі, што калі гэта аднолькавая таварная група, не можна так
дапускаць, каб у Расіі было лягчэй, у Беларусі горш. Гэта штуршок у бок Расійскай Федэрацыі. Таму пытанне такі камунікацыі ў. Таксама як варыянт проста банальнай дзейнасці. Нарэшце размовы пра тое, што будзе з Беларусю. Таму што на сёння вот цэласнай карціны окей, за што мы выступаем, апроч таго, што вот я прыйду просто зараблю выбары, ну гэта Светланы Георгіевны, ад яе мужа давайте просто скінем луку, ну прашу прабачэння, але гэта яшчэ раз прыводзіць да лукі 2:0. У чым мусіць змяніцца Беларусь? Вот мы гаворым пра правасуддзе, окей. А падчас зменаў от я пакуль што не бачыў. Я бачу падыходы да таго, што называлі люстрацыяй, не бачу падыходы да таго, што называюць пераходнае правасуддзе. Наступна рэформа судовай сістэмы. Таму што пакуль што ідзе, што вот давайце ачыстку судовай сістэмы, ачыстка не ёсць рэформа. А гэта таксама падыход. Калі ёсць супрацьлеглыя падыходы, што мы з аднаго боку не будзем мець размову з Лукашэнкам, але з нейкімі чыноўнікамі мусім быць. Вызначце ступень, скажем так, залучанасці гэтых чыноўнікаў. І ласка, гэта все робіцца ў тым выпадку, калі ты маеш палітычныя амбіцыі. Калі палітычных амбіцый ты не маеш, ты працуеш у таварыстве веда, табе гэта не патрэбна ад слова зусім. Вот гэта якраз такі адсутнасць адказу на такія пытанні, гэта была прычына вот тых, хто в тэлеграме мае глядзіць мой пост, чаму в прынцыпе я не падтрымліваю Светлану Ціхановскую як палітыка. Таму што палітык гэта пэўная адказнасць, ён бярэ на сябе пэўныя абавязкі і штосьці мусіць рабіць, штосьці мусіць прапаноўваць. У тым ліку дзейнічаць у рэжыме палітычнага акта, а не лектара таварыства веды. Ну альбо проста палітычнага турыста. Гэта розны функцыянал. Вось. Цяпер тэма стрыма. Паколькі 5 год прайшло і паколькі мы маем ужо рэальна крызіс успрыняцця, які пачаўся не сёння. Пры гэтым гэты крызіс успрыняцця, крызіс функцыяналу, ён выліваецца ў грызню між сабой, паглядзіце колькасць факапаў і сварак за апошнія паўгады. І гэта, на жаль, будзе нарастаць. І пры адсутнасці камунікацыі з людзьмі ўнутры Беларусі, калі гэта не будзе выпраўлена гэтая сітуацыя, то беларускай прапагандзе будзе вельмі лёгка дабіваць, таму што ну, які-небудзь фільмы выкрыццё і так далей, гэта заўсёды можна рабіць. Таму калі офіс не зменіць свой падыход, то ну, в прынцыпе ён так, паўторы шлях Хуана Гуайдо, пра гэта таксама паўтараў не раз, ну ўжо на працягу 10 года палутара. Ён не знікне, ён будзе існаваць, нейкія гранцікі будуць капаць гэта, але з пункту гледжання ўплыву на рэальную сітуацыю. Будзе азначаць, што пасля гэтага все халэмус развал. Не. Пытанне зноў-такі з'яўлення новых суб'ектаў палітычных. Уже сёння станам на сёння так, ёсць стаўка на Ціхановскую, у прынцыпе, працаваць на яе звал сёння гэта не мэтазгодна, таму што гэта множыць свары па прынцыпу зменіцца, гэта будзе добра, не зменіцца, ну атамрэ саму. Таму проста вот так гэта накіравана такаваць, што давайте развалім офіс там і будзе нам шчасце. Ну гэта таксама тупа, гэта падыгрываць Лукашэнку. Таму што ну, калі ёсць структура, раптам яна пачне працаваць. Такая можа быць, тым больш, што вот на эканоміку кагосьці ўзялі, там штосьці яшчэ. Але пры умове знікнення такога актара будзе вельмі цікавы працэс якраз такі, ну, па-першае, унутры Беларусі. Я яшчэ раз паўтараю, што на моманце рэальных зменаў і рэальных спробы нейкім чынам наладзіць кантакт ліку заходнімі дзяржавамі, штосьці кшталту кіруем апазіцыю ўнутры Беларусі мусіць з'явіцца. Гэта логіка. Ну і Канапацка недарма актыўна, скажем так, скача, актыўна ходзіць на прыёмы, прэзентуе сябе направа і налева. Ось. Раз. Другая частка, што ёсць пэўныя суб'екты, якія сёння не так актыўныя, ёсць пэўныя спробы арганізавацца па-за Ціхановскай. На жаль, частка з іх абсалютна таксічныя. Будуць спробы вярнуцца там ад людзей кшталту таварыша Цыпкала і же з німі. Ёсць група бабарыкан, якія, в прынцыпе, ёсць у значнай частцы структуры, якія пакідаюць сувязі між сабою, там у гэты цэнтр ўзнікне. Ёсць, верагодней за ўсё, будзе магчымасць альбо
спроба ўзнікнуць некаму дадатковаму суб'екту нацыянальна арыентаваны. Магчыма, будзе суб'ект в Украіне, хаця дакладней ён будзе дакладна, пытанне калі. Таму што, на жаль, працэсы вакол палка Каліноўскага, тут я таксама даваў пэўныя, ну, скажем так, крэдыты даверу пасля канферэнцыі ў Кіеве, таму што стартавалі вельмі добра, але пасля адбылося некалькі працэсаў, скажем так, унутрыарганізацыйных, я маю на ўвазе арганізацыі самога суб'екта самой працы, якія, на мою думку, былі не зусім. Вось. І у тым ліку некалькі памылковых рашэнняў, сярод якіх было, напрыклад, дэлегаванне чалавека ў офіс Святланы Ціханаўскай, да таго моманту, покуль аформілі самі і знялі ўсе пытанні па адносінах між сабой розныя групы беларусаў тут. Таму што калі знялі пытанне, тады ўзнікае, што гэта нармальна дэлегаваны чалавек. Калі гэта адбылося раней, чым завершаны працэсы ўнутры беларускіх арганізацый в Украіне, то ў выніку гэта дадатковыя, скажем так, цяжкасці, выклікі для Вадзіма Кабальчука. На жаль. Вось. Таму, але гэта ўсё можна пераадолець, пытанне, ці гэта будзе пераадолена, ці з гэтымі, ці з іншымі выканаўцамі, але гэты цэнтр таксама ўзнікне. Калі ўзнікне на працягу бліжэйшых 4-5 месяцаў, ну тады ён можа вырасці ў штосьці сур'ёзнае. Калі не, то гэта будзе адзін з цэнтраў. Таму, калі мы гаворым пра што будзе пасля, будзе некалькі групаў, якія будуць спрабаваць адбудаваць аналаг гарызантальнай камунікацыі. За мяжой, на жаль, гэта будуць групы па прынцыпу арганізаваць прынцыпу геаграфічным. Дыаспара там, якія перад нейкім месцам будуць перасекацца або па нейкай дзейнасці. Унутры Беларусі свае працэсы. І вот тут ізноў-такі нават для гэтых групаў пытанне, наколькі яны будуць камунікаваць з элітамі краіны, дзе яны знаходзяцца, калі мы гаворым пра эміграцыйны, і наколькі будуць у тым ліку удзельнічаць у камунікацыі, спробы ўплываць на працэсы ўнутры Беларусі. Частка з гэтай групы, адпаведна, можа вырасці. А пакуль што, ну, бліжэйшы год нічога новага, то бишь офіс будзе існаваць у тым самым фармаце, фінансаванне будзе, і калі не зменіць сваіх падыходаў, то уплыў паціхенечку будзе зніжацца. Пры гэтым у выпадку кансультацый вакол Беларусі я не выключаю выкарыстанне прадстаўнікоў офіса проста такі вот, як такого пэўнага пудзела альбо картонкі, што паказалі, а яны ў нас ёсць. Суб'ектнасці будзе мала. Ну, на гэтым першая частка ўсё. Слухайце, я зацягнуў. Давайце зараз па-хуткаму падказваем на пытанні і пойдзем далей. Пытанне, якія высновы вы зрабілі з інтэрв'ю Шусцеру, калі вы яго глядзелі? Я праглядаў гэта інтэрв'ю, ну, па вялікім рахунку, я напісаў кароткі пост, там ключавое было якраз такі не з аднаго боку Лукашенко спрабаваў спадабацца, назовем так, заходнім элітам, паказаць, што з ім можна працаваць в трэке Аліева, што не звяртаць увагу на пытанне дэмакратыі, але ён можа быць карысным, але для такога эфекта ён мусіў казаць ад сябе. Але паралельна з гэтым у яго былі і, назовем так, просьбы агучыць пэўныя тэзісы ад Пуціна. Ну і калі гэтыя просьбы пачаліся, то бишь нельга дзве рэчы змешваць. Таму эфектыўнасць гэта інтэрв'ю яна атрымалась хутчэй у выглядзе прапагандысцкай карцінкі ўнутры краіны, а не навон. Таму што навон якраз такі сам матэрыял Шусцера, як гэта інтэрв'ю бралося і так далей, яно досыць моцна падкасіла, і нервовая рэакцыя беларускіх прапагандыстаў сведчыла пра гэта. Але ўнутры краіны, што да, прыязджаў там вядомы журналіст, взяў інтэрв'ю, Александр Григорьевича прызнаюць, ён там ледзьве там невыбітная асоба сучаснасці. Ну, для тых, хто жыве, сидзіць на беларускім тэлебачанні, гэта зайшло. Вот. Іконку Лукашэнкі павесяць, снізу, скажем так, маленькую іконку шпіца, ручніком абмантаюць, будуць маліцца, не праблема. Шмат разоў вы казалі, што Лукашенко не можа паказаць сябе славам перад сілавікамі і ўрадам. Выпуск Ціханаўскага, калі амерыканец прыехаў, гэта не яно, ці ён апраўдаўся на нарадзе і гэтага. Разумееце, пытанне, што выпуск палітвязняў гэта ў нечым можа быць таксама як дэманстрацыя сілы. Таму што калі выпуск Ціханаўскага, гэта не памілаванне ўсіх, і ў дадзеным выпадку, што Ціханаўскай сядзеў досыць шмат, гэта хутчэй ішло, што нягледзячы ні на што ёсць кантакты з амерыканцамі, і мы працягваем, гэта не праява слабасці.
І плюс пытанне у перыядзе у характары самога Сергея, перыядзе адаптацыі. Я вельмі зычу, чтобы все было нормально у гэтага чалавека і ў іх сям'і, але па тым, што я бачу пасля вызвалення і па спробах актыўнасці, па спробах камунікацыі, ну прашу прабачэння, гэта мне нагадала Александра Григорьевича Лукашэнку, ну дзесьці 97-га. Калі яны сапраўды псіхалагічна падобны, тут і не спецыяліст, тады у нечым можна разумець і рэзка не ўспрыняць адзін аднаго. Але гэта ў значнай ступені выклік для атачэння Святланы Ціханаўскай, таму што пэўныя канфлікты, пэўныя цяжкасці ў камунікацыі яны досыць хутка пачнуцца. Бо іх можа не быць толькі ў фармаце вывада актыўнасці Сергея на нейкі паралельны трек, які не звязаны, прынамсі нейкі час з палітычнай дзейнасцю па самой Беларусі. Напрыклад, у трек расійскі ці нейкі яшчэ проста камунікаваць, умоўна кажучы, ці небяспеку ад вайны ці штосьці падобнае. І на гэтым развіваць, набіраць новыя балы. Таму што для Сергея пасля вязніцы, натуральна, што прапусціў пэўны час, гэта спроба вернуцца ў 20-й год. Пры гэтым ёсць атачэнне жонкі, якое мае таксама ўжо адпрацаваны і стабільныя сваю сістэму камунікацыі. Гэта раздражняльнік, які будзе існаваць, і гэта праблема для офісаў, у тым ліку знайсці варыянт такой камунікацыі. А ці прабачыў Лукашенко КДБ іх фэйлы 20-го года? Я не думаю, што прабачыў фэйлы 20-го года камітэту дзяржаўнай бяспекі, але пытанне, што станам на зараз, наколькі я разумею, ўсё ж такі роля КДБ ізноў будзе крышку павялічвацца, таму што занадта вырас уплыў міністэрства ўнутраных спраў. Таму, скажем так, арэлі вот такога ўплыву беларускага і ценевых канфліктаў ці не канфліктаў ці канкурэнцыі між беларускімі сілавікамі, на зараз будуць качнуцца ў іншы бок. Так. Пра агентуру Пазняка. Гэта ўжо Віктор К. камусьці, я не здзіўлены, што Пазняк лічыць іх агентурай, калі крычыць «Жыве Беларусь», а топіш за тое, што Беларусь знішчае. Пазняк просто не думае, што людзі могуць быць такімі тупымі, але яны могуць. Ну, разумееце, пытанне такое, што назваць чалавека агентам можна тады, калі ты маеш доказы і дакументы. Можна рабіць высновы на базе дзеянняў. Таму што актыўнае атапленне за частку сектаральных санкцый, напрыклад, ну, па той же самай, напрыклад, кааліцыі па аўтамабілях да 22-го года, гэта быў працэс, які павялічваў уплыў Расійскай Федэрацыі на Беларусь. Адсутнасць супрадзеяння санкцыйнаму рэжыму, які абмяжоўвае міграцыю беларускага насельніцтва. Гэта працэс, які вядзе да змены настрояў унутры Беларусі. Таму што калі нейкія санкцыі супраць тычацца пэўнага чалавека, які ў тым ліку быў прыхільнікам пратэстаў, ён пазбаўлены нейкіх дадатковых магчымасцяў, на кароткі час он можа пагадзіцца, што гэта нармальна, але на пэўным моманце ён пачынае не разумець, якой халеры. І такім выпадку гэта таксама абсалютна ненармальны працэс, што ты выступаеш за тое, гаворачы пра еўрапейскі выбар, што адварочы, што спрычыняе рост антыеўрапейскіх настрояў унутры Беларусі. І такіх прыкладаў можна яшчэ з дзясятак навесці. А як казаць пра адкрыццё межаў альбо зняццё санкцый, калі вайна? Давайте, а вот теперь давайте включим мозг. Вельмі класнае пытанне, дзякуй. Яшчэ раз, адкрыццё памежных пераходаў для каго? З пункту гледжання гандлю і грузавога транспарту. А грузавы транзіт не спыняўся.
Толькі Літоўская рэспубліка і Украіна. Цягнікі як хадзілі, так і ходзяць. Чыгуначныя пункты транзіту не спыніліся. Ёсць абмежаванне па паездках людзей. Яшчэ раз, абмежаванне па паездках людзей. Грамадзян краіны. Так, каб гэта абмежаванні дзейнічалі у тым ліку, афіцыйны Менск зрабіў усё магчымае. Сярод іншага, ну, па той інфармацыі, што ў мяне ёсць, стымулюючы, назовам так, выезд крымінальнікаў на тэрыторыю суседніх краін. Сярод іншага, скажем так, стымулюючы выезд людзей з пашпартамі прыкрыцця на тэрыторыю суседніх краін. Так. Каб дыскрэдытаваць проста беларускую міграцыю. Але ў такім выпадку зноў-такі пытанне арбітража, зноў-такі пытанне тваёй суб'ектнасці. Но паверце мне, не так цяжка працаваць на, ну, назовем так, папярэджванні падобных працэсаў, хаця б частковае зніжэнне. Гэта яшчэ раз пытанне супрацоўніцтва з адпаведнымі службамі ўнутры краіны. Не так цяжка нават працаваць, зноў-такі маю пэўны досвед, калі ты хочаш атрымаць інфармацыю пра, да нават следчых ужо згаданага КДБ, некага аддзела. Іх сем'і, як девочка пашла в элітную, ну, скажем так, в не горшую менскую школу, хоча стаць выдатніцай, не атрымаецца, гэта можна дастаць. Было б жаданне. І з гэтым зусім можна працаваць. Яшчэ раз пытанне, што украінская, натуральна жа будзе закрыта, але пытанне яшчэ раз, так званы вот сарафанны дыпламат альбо дыпламаты нізавога ўзроўню, яе можна арганізаваць пры пэўных умовах. І гэта пытанне працы якраз такі з суседнімі краінамі. І гэта пытанне тваёй суб'ектнасці. Яны крычаць, што трэба санкцыі, таму што гранты даюць на гэта. Не. Ну, я ўсё ж такі перакананы, што крышку іншым, таму што проста на падтрымку сацыяды палітыкі грантавых праграмаў няма. Гэта страх вступіць в дыскусію з палітыкамі Еўрапейскага Саюза і Злучаных Штатаў Амерыкі, раз, прадэманстраваць сваю нязгоду. І другое, гэта адсутнасць нейкіх ідэяў сваіх. Зноў-такі тут пытанне працэсу ўнутры, таму што з аднаго боку ёсць дасягненне, гэта колькасць знешніх сустрэчаў, гэта публічнасць і гэтак далей, а з другого боку працэс вот ізноў-такі па ўплыву на тэрыторыю, на падзеі ўнутры Беларусі, вяртаемся да таго, што можна рабіць. Вот, напрыклад, зараз ёсць прадстаўнік па эканоміцы. Окей, тэарэтычна любое рашэнне, якое прынятае ў Менску, можна адкаментаваць, сказаць, ты гэта падтрымліваеш, не падтрымліваеш, да чаго гэта прывядзе. Ну, альбо хаця б ключавыя. Взять на тыдзень 2-3 пункты. Калі у цябе ёсць энная колькасць эканамістаў, якія працуюць, калі у цябе ёсць аналітычныя цэнтры, яны ж могуць гэта бриф напісаць. Урэшце рэшт, любому палітычнаму лідару пэўны бриф палітычны пішуць эканамічна. Раз на тыдзень такая камунікацыя, што адбылося тое, гэта добра, гэта кепска, гэта наступствы гэта такія. У тым ліку гэта будзе ўплываць і на унутрыбеларускі працэс, таму што людзі будуць бачыць, што рука на пульсе ёсць, а на ўвазе патэнцыйныя выбаршчыкі, патэнцыйныя групы падтрымкі. З другого боку, гэта будзе уплываць на ўспрыняццё ці офіса, ці іншай структуры, якая гэтым займаецца, як сур'ёзнага партнера. Як партнер, які разбіраецца ў працэсах унутры краіны. Вось, таму тое ж самае па санкцыйным рэжыму. Ты дэманструеш, што ты ведаеш працэсы. Далей ты дэманструеш тое, што ў цябе ёсць на базе тваіх ведаў твая пазіцыя. Вот наступнае пытанне ад Віктарака, што санкцыі не ёсць те, што санкцыі санкцыям рознь. Да, і тады ты кажаш, што санкцыі санкцыям рознь. Ёсць тупаватыя пакеты, ёсць вельмі эфектыўныя. Таму што калі мы гаворым пра рэжымы ціску, от супер эфектыўны пакет, пасля якога от тэарэтычна в логіцы, што ёсць санкцыйны рэжым, пасля ёсць рашэнні людзей у Менску.
Вот я назову прыклад, які спрацаваў на 100%. Гэта ну гэта неафіцыйна абвешчана санкцыя, але гэта змена падыходу да аналізу кантрабандных патокаў, прынамсі па цыгарках і алкаголю з Беларусі, тэрыторыі Беларусі. Калі пачалі стапарыць значна болей. Ну, таму што гэта ў тым ліку страта грошай для бюджэтаў Літоўскай рэспублікі, Польшчы і так далей. І вот тады гэта таркнула Лукашэнку і яго атачэнне вельмі моцна, таму што сорі, гэта чорны нал. Гэта грошы на даплату ну тым же самым часткі сілавікоў, грошы на кашалёк сям'і і так далей. І вот тады было рашэнне давайце адкрыем межы, у тым ліку, каб пэўную частку гэтых цыгарак, там нейкіх прадуктаў грамадзяне суседняй краіны вывезлі на сябе, на сваіх гарбах, сваіх машынах. Окей, але гэта механізм, які спрацаваў. Санкцыі наконт Белаві, ну да, гэта палітычны працэс, палітычны тэкст, які тапіў у тым ліку офісы некалькі еўрапейскіх краінаў. Я пра гэта казаў, паўтараю. Таму што ну вот зараз даказалі, што скажем так, Расійская Федэрацыя заваліла малазійскі боінг над Донбасам. Банальна збіла. Вот было рашэнне, ёсць рашэнне міжнароднага суду. І што? ИКАО ввесила санкции супраць Расіі? Ёсць санкцыі, звязаныя з агрэсіяй, да, але санкцый ИКАО няма. Окей. Тое ж самае Іран заваліў украінскі боінг. Ракета. Ёсць адсутнасць авіязлучэння з Украіны, але ёсць рэйсы з часткі еўрапейскіх краінаў, ну, які прерываліся на час вайны. Таму да, гэта палітычны працэс, каму ён дапамагае гэта пытанне. У выпадку вайны, да, гэта з аднаго боку мабільнасць, але што датычна авіяпарку, гэта пытанне вот пасля 22 года звязанае з санкцыямі супраць Расіі. Ўсё ж такі лупіць па расійскай авіяцыі. Гэта да, але да 22 гэта был абсурд. Мабыць, Ціханаўска трэба моўчкі пайсці жыць сваё жыццё і што далей? Ну слухайце, не трэба моўчкі пайсці. Яшчэ раз, сітуацыя зараз такая, тут калі ёсць навокал разумныя людзі, трэба змяняць падыходы да палітыкі. Таму што ў дадзеным выпадку спроба вот проста мэтанакіраванага атаплення таго ж самога офіса, яна контрпрадуктыўна. Калі ёсць шанс, каб яны сваімі сіламі нейкім чынам вылезлі з ямы, ну окей, будзем спадзявацца, што у іх гэта атрымаецца. Таму што пладзіць новыя чвары, каб беларуская прапаганда проста спрабавала дыскрэдытаваць любую ідэю апанирования Лукашэнку. Пры умове, калі разумныя людзі спрабуюць стварыць свой цэнтр актыўнасці, ну калі вы не падтрымуеце, укладаць свае высілкі ў гэты цэнтр, у гэты. Игорь, вы за кого из лукашенковской номенклатуры топите? Ни за кого. Понимаете, вот самое смешное, что там есть несколько разумных людей. Вопрос в другом, что кроме разума необходимо умение брать ответственность. Там ситуация еще хуже. Другой вопрос, что часть из этих людей, она останется на постах при изменении в Беларуси. В любом случае. И, соответственно, по крайней мере, анализировать состояние элит в окружении Лукашенко необходимо, крайне важно, чтобы понимать, что в случае транзита, любых изменений, кто является ключевым либо важным элементом системы для удержания именно Беларуси как государства, и наоборот, кто является угрозой. То есть кого надо зачищать из политики либо экономики в первую очередь, не физически.
Но для этого надо разбираться. Поэтому да, отслеживаю. Ну, в условиях войны моя специализация, назовем так, отслеживать процессы в России. Вот. Но по Беларуси тоже, как говорится, сопутствующие, либо смежники работают. Оцениваешь тоже. А те, хто привозив контрабанду цигарок, стали, вони звикли люди, ці працівники режиму. Слухайте, питання такое ж, питання в об'ємах. Тому що дробная контрабанда на прамежным гандлю яна існавала, існуе і будзе існаваць. Гэта звычайныя людзі, дакладней, гэта звычайныя кантрабандысты, якія звыкліся да маленькага гешэфта на мяжы. Яны будуць заўсёды. Пытанне, што апроч такіх людзей ёсць тым болей, што фармальная кантрабанда гэта і больш за 2 пачкі пры наземным перасечэнні. Пачкі цыгарак. Альбо там пару блокаў. Гэта заўсёды было, і сярод гэтых людзей ёсць тых, хто тапілі за рэжым, ёсць тых, хто катэгарычна не ўспрымалі Лукашэнку, не спрымаюць. Таму гэта проста срэз грамадства. Нармальны для любога прымежнага рэгіёну, таму што нават на мяжы Польшы і Чэхіі людзі, калі яшчэ была мяжа, людзі ездзілі скупацца там у суседнюю краіну па нейкіх пунктах. Украінска-польская мяжа тое ж самае, там малдоўская, украінская. Гэта пры любой мяжы такое існуе. І існаваць яно будзе. Пытанне мабільнасці іншай большай часткі насельніцтва. Так, народ. Ну, быццам бы гэта апошняе пытанне. Зараз праверяю. Калі апошняе, тады да, сёння было так кампактненька ўклаліся. Дзякуй усім, хто быў, дзякуй усім, хто глядзеў, спадзяюся, было цікава. Ну, на гэтым усё. Калі спадабалася, подписывайтесь на канал, шарьте гэтае відэо, падтрымайце подпіскай на Патреоне, спасылачка тут, спонсорством на Ютубе. Традыцыйна не верьте ни одному моему слову, включайте голову, думайте своей головой, примайте решение сами. И в остатнем радости, счастья, удачи, мирного неба над головой. Всего наилепшего.